Прывітанне! Мяне клічуць Маша. А мяне Саша. Мы займаемся ў палацы дзяцей і моладзі, які размешчаны на маляўнічым беразе Камсамольскага возера. Гэта старая частка горада Мінска з багатай гісторыяй. Калісьці тут цякла рака Пярэспа, і ўздоўж яе размяшчалася аднайменнае прадмесце, з якога ўтварыўся адзін з самых старажытных раёнаў нашай сталіцы. Менавіта з гэтым месцам звязана легенда аб паходжанні горада Мінска. Паводле народнага падання слова Пярэспа адбылося дзеяслова перасыпаць. Некалі Пярэспа была забудавана вадзянымі млынамі. Менавіта тут калісьці пасяліўся знакаміты волат-знахар па мянушцы Меніск і пабудаваў ён на рацэ Свіслачы вялікі каменны млын аж на 7 колаў. Легенда пра Меніска натхніла нас на стварэнне гэтага анімацыйнага фільма. Мы вырашылі сваімі рукамі стварыць персанажаў гэтай легенды. І вось, што ў нас атрымалася. Жыла-была дачка вадзяніка, цудоўная Свіслач. Сваёй прыгажосці і норавам яна славілася на ўсю акругу. Чуткі пра яе дасягнулі нават слыху багоў. Каб вызначыць самага дастойнага жаніха, Свіслач спякла вясельны пірог з моцнага каменя. Яна сказала, што стане жонкай толькі таму, хто разгрызе яго. Многія спрабавалі заваяваць сэрца дзяўчыны, нават сам бог Пярун. Я бог маланкі і грома. Я разбяруся з гэтым хлебам, разаб'ю яго на мелкія кавалкі. Ой, ай, ой, ідзі адсюль, Пярун, не пайду за цябе замуж. Сватаўся таксама і бог Ярыла. Я Ярыла, бог сонца і агню, я спалю гэты хлеб. Ой, ай, Ідзі адсюль, Ярыла, не палохай дачку. Многія дробныя багі засталіся без зубоў, але пірог так і не раскусілі. Неўзабаве ніхто ўжо і не сватаўся да Свіслачы. бацька, што ж рабіць? Смелыя і моцныя жаніхі перавяліся. Няўжо я так замуж і не выйду? Да, бачу, што багі табе не падашлі, дачка, а ты прыглядзіся да людзей. Ці чуў ты, сынок, што цудоўная нявеста Свіслач чакае свайго жаніха? Ці не паспрабаваць табе разламаць той каменны хлеб дачкі вадзяніка? Меніск, атрымаўшы такую вестку, зразумеў, што зубамі пірог не зламаць, але вырашыў зрабіць хітрэй. Прыгажуня Свіслач, давай мне свой пірог, я змагу яго раскусіць. Так смелы і кемлівы волат Меніск узяў у жонкі прыгажуню Свіслач. І згулялі яны пышнае вяселле, паклікаўшы на яго багоў і людзей. Рэшткі таго каменнага хлеба маладыя з'елі разам у дзень вяселля. Калі Свіслач стала жонкай Меніска, то справы на млыне з такой гаспадыняй пайшлі яшчэ лепш. Іх сям'я разрасталася, селішча расло з кожным днём. Наваколле свіслачскай зямлі напоўнены самымі фантастычнымі апавяданнямі пра сілу Меніска. Кажуць, што ў яго млыне мука малолася не з хлебных зерняў, а з камянёў. Меніск становіцца кіраўніком новага горада і пачынае развіваць яго, будуючы дарогі, масты і будынкі. Новы кіраўнік заключае мірныя дамовы з суседнімі плямёнамі і устанаўлівае гандлёвыя адносіны. Ад імя Волаты і пайшла назва нашага горада, але пазней ператварылася ў Мінск. Пазней Мінск становіцца самым буйным і развітым горадам Беларусі, прывабліваючы мноства гандляроў і падарожнікаў. Мы ганарымся тым, што мы тут нарадзіліся і выраслі ў нашым цудоўным горадзе Мінску.